Добрага ранку, сябры! Вясна ідзе, вясне дарогу. Сёння ўжо 5 сакавіка. Напэўна, вы таксама рыхтуецеся да надыходзячага свята. Падарункі, сюрпрызы, віншаванні. Ой. Добрага ранку ўсім. Прывітанне, Лесь. Прывітанне, Макс. Рыхтуешся да 8 сакавіка? Амаль падрыхтаваўся. Будзем сёння віншаваць Касю, бо яна на 3 дні едзе да бабулі ў вёску. О, тады добра, што ўзяў з сабой цукеркі. Павіншуем Касю загадзя. Між іншым, гэта яе любімыя цукеркі. Давай іх пакуль схаваем. Ну давай, але навошта? Кася ўжо хутка павінна прыйсці. Зараз раскажу. У мяне ёсць план віншавання. Які? Глядзі. Тыдзень назад я асцярожна, каб Кася не здагадалася, паспрабаваў даведацца ў яе, якія кветкі ёй больш за ўсё падабаюцца. Каб з 8 сакавіка павіншаваць? Так. І ўяўляеш, якая кветка яе самая любімая? Кветачка-вясёлка. Кветачка-вясёлка. Ну і Кася. І вось замест тюльпанаў ці мімозы прыйшлося сканструяваць вясёлку. Прыгожая атрымалася казачная кветачка. Малайчына, Лесь. Я стараўся. Але ж ты ж ведаеш Касю, яна пачне рваць пялёсткі і загадваць жаданні. Я да гэтага гатовы. Не цяжка прадбачыць яе жаданні. Дапамагай, калі што. Добра. О, Кася падыходзіць. Добрага ранку ўсім! Прывітанне, Кася, якая ты прыгожая. Віншуем цябе з надыходзячым святам вясны. Ой, хлопчыкі, дзякуй вялікі, вельмі прыемна. А гэта што? Сапраўдная кветачка-вясёлка! Яна самая, твоя любімая, падабаецца? Яшчэ пытаюся! О, казачна прыгожая! А яна чароўная, жаданні выконвае? Яшчэ пытайся, ці ж кветачка-вясёлка бывае звычайна? Паспрабуй, Кася. Ой, паспрабую! Што ж мне такое загадаць? О, прыдумала! А якія чароўныя словы, Лесік? Чароўныя словы я запісаў у нататнік, каб ты не памылілася ад хвалявання. Вунь каля кветкі, бачыш? Дзякуй, Макс. Знайшла! Я буду чытаць чароўныя словы і загадваць жаданне. А ты, Максім, адрывай пялёстак і падкідвай яго як мага вышэй. А то я не магу высока кідаць і чытаць адначасова. Без праблем. А толькі калі загадаеш жаданне, Кася, адхіліся ад вясёлкі ў бок. Яна сарамлівая кветка, не любіць, калі за ёю падглядваюць. Добра, добра. Пачынаем. Ляці, ляці, пялёстак, высока ды наўпростак. Калі патрапіш да мяне, выконвай мары па чарзе. Хачу свае любімыя цукеркі. А можаш ужо глядзець. Атрымалася! Гэта дзіва! Мае любімыя цукеркі! Частуйцеся, сябры! Вось гэта кветка! Усім кветкам кветка! Кветачка-вясёлка заўсёды была маёй марай, а сёння стала з'явай! Ты проста каралева сярод кветак! Ніколі не бачыў цябе такой шчаслівай, Кася. О, Лесік, такое са мной упершыню. Зараз другое жаданне, больш складанае. Давай. Ляці, ляці, пялёстак, высока ды наўпростак. Калі патрапіш да мяне, выконвай мары па чарзе. Хачу трапіць у казачнае каралеўства! Увага, увага, сябры! Накіроўваемся ў казачнае каралеўства. Можаш глядзець, Кась. Сябры, ну і падарожжа атрымалася. Адразу ў шмат якіх казках апынуліся. Дзякуй табе, кветачка-вясёлка, за казачнае каралеўства. Што, Кася, ўжо не сумняваешся ў магчымасцях чароўнай кветачкі-вясёлкі? Што ты, Лесік? Яна ажно 2 мае жаданні выканала. Ніякіх сумненняў. Будзеш яшчэ што загадваць? Ой, сябры, засталіся 5 пялёсткаў, 5 жаданняў, а яшчэ нават не 8 сакавіка. Пакіну гэтыя 5 жаданняў на свята. Добра падумай, што я хачу, каб не траціць іх дарма. О, разумны падыход, Кася. Калі з'явяцца якія пытанні ці праблемы з кветачкай-вясёлкай, звяртайся да нас.
Дякую вам, хлопчики, обов'язково. Я так вдячна вам за такий казочний подарунок. А нам приємно бачити тебе щасливою. Сябры, а ці не згулять нам у якую-небудь гульню? З радістю, Максим, пропоную віру не віру. Я за. І я за. А на якую тему будемо задавати питання? Я ще питаюся. Тема відавочна. Кветки. Сапраўды, пра што яшчэ размаўляць напярэдадні свята вясны, як не пра кветкі. Зараз знайду пра іх цікавыя факты. Вось Так. наш помощник, калі ласка. Калі ласка, набірай цікавыя звесткі пра кветкі. Пра кветкі. Ага, ну що там? Готово. О, вы з гледачамі пакуль мульцік паглядзіце, а я тым часам падрыхтую пытанне. Ой, добре. Ой, який чулівий мультик про матулю. Я упевнена, для кожного дитяті його матуля добра фея. Асабліва у маленстве. І моя так само феєчка. Привітання тобі, матулечка, коли зараз глядиш доброранок. Бачу, у вас ліричний настрой. Так, а ти, Лесик, поспів подрихтувати питання про кветки? А як же, падрыхтаваў. Ага. Пра іх шмат цікавай інфармацыі. Давайте пачынаць нашу гульню. Сябры, долучайтеся. Ви ж ведаєте, разом веселей. Слухайце першае пытанне. Ці верыце вы, што з'яўленню такога галаўнога ўбору, як капялюш, мы абавязаны кветкам, а дакладней ружам? Чому ні? Напевно, спочатку голову упригожували вінками з кветок, які після перетворилися у капелюші. Віру. І я так само веру. Верагодна, ўсё пачалося з вянка. Отказуємо, що віримо? Так, і гледачы з намі згодныя. Мы, Лесечек, упевнены, что капелюш узник дякуючи кветкам, а докладнее вянкам з кветок. І гэта Ну-ну-ну. правільны адказ. У 18 стагоддзі у Францыі жанчыны насілі на галаве вянкі з ружаў, якія і сталі правобразам сучаснага капелюша. Ура! Наш отказ правильный. Іншую вас. Дзякуй. Увага, другое пытанне, і яно будзе толькі для Касі. Давай. Ці верыш ты, Кася, што па кветкам можна вызначаць час, што існуе так званы гадзіннік флоры? Ты хочешь сказать, что кожная кветка прочинается у свой час и ніколи не помиляется? Так, верыш ці не? Навряд ці так. Мне здається, що любая кветка може заспатися, як і я. Не вірю я у годинник флори. І дарма. Твой адказ няправільны. Серйозно? Так, гадзінік флоры існуе, але працуе толькі ў сонечнае надвор'е. Напрыклад, у нашай мясцовасці мак прачынаецца ў 5 гадзін раніцы, дзьмухавец у 6 гадзін, аксаміткі у 8, аранжавыя нагодкі у 9. Поспяшалася Кася з адказом. Я была упевнена, что кветки такие деликатные, что живут згодно со своим настроем, и ніяк не з годинником. Не засмучайся, Кася. Будзеш цяпер лепш прыглядвацца да кветак, якія, дарэчы, і засынаюць роўненька па гадзінніку флоры. Ага, буду больш уважливой. Гуляем далей. Ага. Ці верыце вы, што некаторыя расліны дапамагаюць знаходзіць радовішчы карысных выкапняў? Ого! Кветки працують як компас, чи що? Не віру. Сябри, а ви як лічите? Адказы нашых гледачоў разышліся. Хтосьці не верыць. Ага, ну я ж казала. Але большасць з гледачоў вераць. І правільна робяць. Некаторыя кветкі растуць на глебах, багатых тымі ці іншымі мінераламі. Расліны выбіраюць глебу, якая ім па густу. І вучоныя, ведаючы, якія мінералы любіць тая ці іншая расліна, Знаходять під землей, де яна расце, корисні викопні. лілеі, напрыклад, растуць на глебах, багатых вапнай. Фіялкі паказваюць на высокі склад цынку ў глебе. Сонтрава на нікель і кобальт. Ми з глядачами правильно отказали. Ура! Ви переможці! Віншую вас! Прапаную агульную перамогу адсвяткаваць мультфільмам. Давайте хоча глядеть.
дзяўчынкі і хлопчыкі, разам у вялікай кампаніі не толькі весела, але і лёгка знайсці выйсце з самай складанай сітуацыі. Сапраўдныя сябры заўсёды прыйдуць на дапамогу. А яшчэ падрыхтуюць цудоўны сюрпрыз напярэдадні свята. Дзякуй вам, хлопчыкі. У мяне яшчэ 5 пялёсткаў жаданняў чароўнай кветачкі вясёлкі. А нам засталося толькі павіншаваць з надыходзячым святам вясны усіх бабуль, матуль і дзяўчынак. Вясновага вам настрою, радасці, цяпла і шмат-шмат кветак. Верце ў цуды, яны абавязкова здзейсняцца. А мы, як заўсёды, з вамі сустрэнемся зранку У нашым